Вітаю, гэта Тимофей і 66-й выпуск подкаста праз космас з аглядам навін. У гэтым выпуску пра Falcon 9, пра вяртанне Starliner дадому, пра здымак самай халоднай экзапланеты, пра марсаход Perseverance, які знайшоў магчымыя прыкметы старажытнага жыцця на чырвонай планеце, пра відэа ў фармаце 4К на МКС і пра рэкорд па колькасці касмічнага смецця на арбіце. Кампанія SpaceX вярнулася з запускамі Falcon 9 пасля таго, як Федэральнае ўпраўленне грамадзянскай авіяцыі завяршыла расследаванне няўдалай місіі 11 ліпеня. Дазвол быў выдадзены 25 ліпеня пасля таго, як SpaceX паведаміла, што прычынай збою стала трэшчына ў сэнсарнай лініі датчыка ціску, прымацаванага да сістэмы вадкага кіслароду верхняй ступені. Гэта прывяло да ўцечкі кіслароду, якое пагоршыла працу рухавіка верхняй ступені. У якасці кароткатэрміновага рашэння SpaceX не стала прыдумляць нешта і проста выдаліла сэнсарную лінію і датчыкі для сваіх бліжэйшых запускаў Falcon 9. У кампаніі заявілі, што ўжо распрацавалі стратэгію выдалення падазроных сэнсарных ліній з верхніх ступеней, якія плануецца запусціць хуткім часам. Датчык не выкарыстоўваецца сістэмай бяспекі палёту і можа быць заменены альтэрнатыўнымі, якія ўжо ёсць на рухавіках. У момант запісу падкаста SpaceX паспяхова запусціла 3 місіі Starlink, дзве з якіх з інтэрвалам менш за 5 гадзін. Па дадзеных SpaceX усе 3 місіі прайшлі поўнасцю паспяхова. Першыя ступені ракет паспяхова прызямліліся на караблі ў моры, а іх верхнія ступені вывелі спадарожнікі Starlink на нізкую калязямную арбіту, як і планавалася. Нагадаю, што нешчасны выпадак, які адбыўся 11 ліпеня, стаў першым збоем у палёце для Falcon 9 з чэрвеня 2015 года. Ён адбыўся, калі на верхняй ступені адбылося выцяканне вадкага кіслароду, што перашкодзіла выканаць запланаваны запуск для павышэння арбіты ступені. У выніку карысная нагрузка ракеты, а гэта 20 спадарожнікаў Starlink, былі разгорнуты занізка, а потым поўнасцю згарэлі ў атмасферы Зямлі. Вяртанне да палётаў дае надзею, што запускі Falcon 9 пройдуць без затрымак. Але адзін з самых гучных пілатуемых палётаў, фінансаваны з прыватных крыніц місія Polaris Dawn, запуск якой быў запланаваны на 31 ліпеня, на жаль, на дадзены момант перанесена на невызначаны час. Камандзір місіі мільярдэр-прадпрымальнік Джаред Айзекман выказаў меркаванне, што экіпажу спатрэбіцца дадатковы час для навучання. Падчас брыфінгу 26 ліпеня Сара Уокер, дырэктарка па кіраванні місіі Dragon, сказала, што SpaceX усё яшчэ трымае слот на канец лета для запуску Polaris Dawn. Polaris Dawn адправіць 4 непрафесійных астранаўтаў на касмічным карабле SpaceX Crew Dragon на арбіту на вышыні прыкладна 700 кіламетраў над зямлёй. Гэта будзе самы высокі палёт для Crew Dragon, паколькі ён паднімецца на 298 кіламетраў вышэй за МКС. Місія таксама стане першай камерцыйнай прагулкай у адкрытым космасе, якая да гэтага ж адбудзецца ў радыяцыйным поясе Ван Алена. Двое членаў экіпажа правядуць некалькі гадзін па-за караблём для тэставання новых скафандраў SpaceX. 5-дзённая місія Polaris Dawn прадугледжвае даследаванне ўплыву касмічных палётаў і касмічнай радыяцыі на здароўе чалавека, а таксама першае выпрабаванне лазернай сувязі Starlink для будучых місій на Месяц і Марс. Іншая місія Falcon 9 даставіць амерыканска-расійскі квартэт астранаўтаў на міжнародную касмічную станцыю ў капсуле SpaceX Dragon. NASA заявіла, што місія Crew 9 у цяперашні час запланавана да запуску не раней за 18 жніўня, а беспілотная грузавая капсула Dragon павінна быць запущена на МКС не раней за верасень. Кажучы пра SpaceX, узгадаю, што кампанія працягвае рэалізацыю планаў па 5-м выпрабавальным палёце сваёй сістэмы запуску Starship. Выпрабаванне статычнага агню рухавіка паскаральніка Super Heavy было паспяхова праведзена на стартавым комплексе Starbase кампаніі ў Тэхасе 15 ліпеня. А аналагічнае выпрабаванне рухавікоў на другой ступені Starship было праведзена 26 ліпеня. Цяпер каманда SpaceX чакае адабрэння Федэральнага ўпраўлення грамадзянскай авіяцыі на запуск. На дадзены момант прыблізная дата запуску канец жніўня, пачатак верасня. І з кожным выпускам падкаста гэты час пераносіцца ўсё далей.
Але ж я думаю і ўпэўнены, што мы дакладна ўбачым 5-ты запуск мегаракеты Маска ўжо ў гэтым годзе. Starliner рыхтуецца вяртацца дадому. NASA і Boeing паспяхова завяршылі агнявыя тэсты. Планаваная 10-дзённая місія набліжаецца да 2 месяцаў знаходжання ў космосе. 20 ліпеня інжынеры NASA і Boeing завяршылі паспяховыя выпрабаванні рухавікоў касмічнага карабля. Станоўчыя вынікі выпрабаванняў сведчаць аб тым, што вяртанне Starliner з астранаўтамі на зямлю можа адбыцца ў бліжэйшыя дні. Аднак ні NASA, ні Boeing пакуль не называюць дакладную дату вяртання. Starliner прыстыкаваўся да МКС 6 чэрвеня, на наступны дзень пасля старту на ракете Atlas-5. Пры палёце да МКС былі выяўлены 2 ўцечкі гелія і яшчэ 2 пасля стыкоўкі. Падчас першай спробы стыкоўкі 5 рухавікоў выйшлі са строю. Экіпаж Starliner, які павінен быў вярнуцца 14 чэрвеня, апынуўся ў пастцы на МКС. І цяпер да гэтага часу знаходзіцца на борце станцыі. Прадстаўнікі NASA і Boeing сцвярджаюць, што Starliner можа бяспечна вярнуць астранаўтаў, а працяглая затрымка дазволіла правесці дадатковыя тэсты. NASA запэўнівае, што астранаўты зусім не затрымаліся на МКС. 20 ліпеня NASA паведаміла, што астранаўты Буч Уилмар і Суні Уильямс пратэставалі 27 з 28 рухавікоў Starliner, ацэньваючы іх прадуктыўнасць і хуткасць уцечкі гелія. Папярэднія вынікі адпавядаюць неабходным патрабаванням для вяртання экіпажа. Дадзеныя тэстаў рухавікоў цяпер аналізуюцца. Пасля завяршэння аналізу NASA нарэшце аб'явіць дату вяртання экіпажа. На крайні выпадак для астранаўтаў Starliner існуе магчымасць вярнуцца на зямлю на Драгане. Калі рэпарцёры спыталі пра гэта на прэс-канферэнцыі, і Boeing, і NASA адказалі, што Драган для гэтай мэты зараз не патрэбен. Кампанія Boeing аб'явіла аб новых фінансавых стратах, звязаных з праграмай камерцыйных палётаў Starliner. У сваёй квартальнай справаздачы Boeing паведаміла аб стратах у памеры $125 мільёнаў за затрымак. Усяго з пачатку праграмы Starliner кампанія панесла агульныя страты на $1,6 мільярда. NASA заключила з Boeing і SpaceX контракты на распрацоўку касмічных караблёў Starliner і Crew Dragon для палётаў астранаўтаў па фіксаваным кошце. Гэта азначае, што падрадчыкі, а не ўрад, нясуць адказнасць за перарасход. Пачынаючы з 2016 года фінансавыя справаздачы Boeing штоквартальна фіксавалі новыя страты. Выдаткі на вырашэнне праблем, выяўленых падчас выпрабавальнага палёту, таксама леглі на плечы Boeing. А ў сваю чаргу SpaceX завяршыла ўсе 6 палётаў сваіх першых экіпажаў для NASA, тады як Boeing усё яшчэ як мінімум год чакае пачатку эксплуатацыі Starliner. За затрымак Boeing NASA падоўжыла кантракт са SpaceX на 8 дадатковых палётаў да канца 2020-х гадоў. Марсаход Perseverance знайшоў магчымыя прыкметы старажытнага жыцця на чырвонай планеце. Марсаход наткнуўся на інтрыгуючую скалу ў форме наканечніка стралы, якая змяшчае хімічныя сляды і структуры, якія маглі быць сфарміраваны мікробным жыццём мільярды гадоў таму, калі Марс быў значна больш вільготным, чым сёння. Унутры скалы прыборы Perseverance выявілі арганічныя злучэнні, якія з'яўляюцца папярэднікамі хіміі жыцця на зямлі. Марсаход таксама выявіў дзесяткі плям памерам у міліметр, кожная з якіх акружана чорным кругам і імітуе плямы леапарда. Гэтыя кругі утрымоўваюць жалеза і фасфат, якія таксама сустракаюцца на зямлі ў выніку хімічных рэакцый, якія адбываюцца пад уздзеяннем мікробаў. Скала знаходзіцца на краі старажытнай рачной даліны шырынёй 400 метраў. Навукоўцы падазраюць, што гэты старажытны канал быў створаны вадой, якая цякла ў кратары Джезеру. На дадзены момант гэтая парода не з'яўляецца бясспрэчным доказам старажытнага мікробнага жыцця на Марсе, прынамсі пакуль. Напрыклад, магчыма, што сульфат кальцыя патрапіў у пароды пры высокіх тэмпературах, магчыма, падчас вулканічнай падзеі. Аднак, па словах навукоўцаў, адкрытым застаецца пытанне аб тым, ці маглі такія небіялагічныя хімічныя рэакцыі прывесці да чорных плям.
Каб цалкам зразумець, што насамрэч адбывалася ў старажытнай рачной даліне мільярды гадоў таму, навукоўцы імкнуцца даставіць пробы на зямлю, дзе іх можна будзе вывучыць з дапамогай прылад, якіх няма ў абмежаваным наборы Perseverance. У сацыяльных сетках падкаста вы можаце ўбачыць здымкі гэтай скалы, зробленыя марсаходам. Аднак складаная праграма Mars Sample Return сутыкнулася са мноствам перашкод у апошнія месяцы пасля таго, як яе кошт вырас да 11 мільярдаў долараў. У сваім цяперашнім выглядзе праграма патрабуе некалькіх запускаў на Марс, каб размясціць транспартны карабель на чырвонай планеце, пасля чаго Perseverance або адправіцца да карабля і перадасць яму сабраныя пробы, альбо перанясе гэтыя пробы на верталёт, які зможа завяршыць перадачу. Затым пад'ёмны модуль выведзе пробы на арбіту, дзе касмічны карабель забярэ іх і верне на зямлю. У цяперашні час рэалізацыя гэтай праграмы пад вялікім пытаннем. Выкарыстоўваючы касмічны тэлескоп Джеймса Веба, астраномы даследавалі новую планету Супер-Юпітер, якая з'яўляецца адным з самых халодных светаў, якія калі-небудзь назіралі за межамі сонечнай сістэмы. Пазасонечная планета ці экзапланета размешчана ў трайной зорнай сістэме Эпсілон Індзі і знаходзіцца прыкладна ў 12 светлавых гадах ад нас. Планета пазначана як Эпсілон Індзі AB і мае масу прыкладна ў 6 разоў больш масы Юпітера. Яна круціцца вакол сваёй чырвонай карлікавай бацькоўскай зоркі на адлегласці, аналагічнай адлегласці паміж Нептунам і Сонцам. Тэмпература паверхні экзапланеты складае каля 0 градусаў па Цельсію і адзін абарот займае каля 200 зямных гадоў. Касмічны тэлескоп зрабіў здымак экзапланеты з дапамогай інструмента сярэдняга інфрачырвонага дыяпазону. Даследаванне Эпсілон Індзі AB можа дапамагчы астраномам лепш зразумець эвалюцыю газавых планет-гігантаў і іх сістэм. Гэта першы раз, калі магутны касмічны тэлескоп змог атрымаць здымак экзапланеты, якая раней не была сфотаграфавана з зямлі. Эпсілон Індзі AB таксама з'яўляецца самай халоднай экзапланетай, якую тэлескопу ўдалося вывучыць да гэтага часу. Планета мае моцную эліптычную або сплюшчаную арбіту, якая ў момант найбліжэйшага збліжэння мае адлегласць прыкладна ў 20 разоў большую адлегласці паміж зямлёй і сонцам. У самай далёкай кропцы сваёй арбіты яна знаходзіцца ў 50 разоў далей ад сваёй зоркі, чым сярэдняя адлегласць паміж зямлёй і сонцам. Прамое атрыманне здымкаў экзапланеты – гэта складаная задача. Мала таго, што бліжэйшыя экзапланеты знаходзяцца на адлегласці многіх светлавых гадоў, дык яшчэ і большасць астранамічных камер аслеплены яркім святлом зорак. Я думаю, што вы ўжо дагадаліся, дзе вы можаце ўбачыць гэты арыгінальны здымак ледзяной экзапланеты. Я вяду Instagram, Telegram і Twitter, дзе дзялюся самымі цікавымі касмічнымі навінамі, падзеямі і здымкамі. Таму далучайцеся. Мы прымаем добрую хуткасць інтэрнэту як нешта паўсядзённае, але да гэтага часу астранаўтам на борце касмічнай станцыі даводзілася мірыцца з інтэрнэтам з нізкай хуткасцю. Група інжынераў з NASA распрацавала і пратэставала новую сістэму сувязі, якая выкарыстоўвае самалёт у якасці рэтранслятара. На самалёце быў устаноўлены лазерны тэрмінал і даныя адпраўляліся на наземную станцыю. З іншага боку, сігналы з самалёту адпраўляліся вакол зямлі і перадаваліся на рэтрансляцыйны спадарожнік, які затым адпраўляў сігнал на касмічную станцыю. Астранаўты насамрэч будуць выкарыстоўваць хуткі інтэрнэт для адпраўкі і атрымання навуковых дадзеных і камунікацый, а не для прагляду відэа ў Ютубе ў добрай якасці. На працягу многіх гадоў касмічным падарожнікам з усіх краін даводзілася спадзявацца на радыёхвалі для перадачы дадзеных інфармацыі ў космас і з космасу. Гэта азначала надзейную сувязь, але нізкую якасць відэа. Былі даступны альтэрнатыўныя тэхналогіі, але яны, як правіла, абмежаваны дзейнасцю на зямлі. Лазер з'яўляецца відавочнай альтэрнатывай, якая выкарыстоўвае інфрачырвонае святло для перадачы ад 10 да 100 разоў большага аб'ёму дадзеных, чым радыёсістэмы. Група інжынераў паспяхова усталявала дастатковую прапускную здольнасць для перадачы відэа 4К на МКС з выкарыстаннем лазернай сувязі.
Даследаванне было часткай серыі выпрабаванняў новай тэхналогіі, якая магла б забяспечыць высокаякасную прамую відэатрансляцыю месяцовых місій Артеміс. Іншы прыклад выкарыстання лазернай сувязі адбыўся, калі касмічны карабель Псіхея даслаў дадому дадзеныя па лазернай сувязі. Гэта адбылося з адлегласці 226 мільёнаў кіламетраў, і гэта ў 1,5 разы больш, чым дыстанцыя паміж зямлёй і сонцам. Хуткасць перадачы склала 25 мегабіт у секунду. Лазерная сувязь – гэта новы ўзровень касмічнай камунікацыі, якая адкрывае новыя магчымасці для навукі і даследаванняў. Дэпартамент Еўрапейскага касмічнага агенцтва па касмічным смецці апублікаваў справаздачу, прысвечаную абстаноўцы на калязямной арбіце. Ён дэманструе працяг трэндаў апошніх гадоў, якія ўжо найбліжэйшай будучыні могуць прывесці да неспрыяльных наступстваў для сусветнай касманаўтыкі. У 2023 годзе колькасць аб'ектаў на калязямной арбіце дасягнула рэкордных значэнняў. Было зафіксавана звыш 35 тысяч аб'ектаў дыаметрам больш за 10 сантыметраў, 9100 з якіх з'яўляюцца працуючымі спадарожнікамі, астатнія 26 тысяч касмічным смеццем. Пры гэтым яго рэальная колькасць нашмат вышэйшая. Паводле ацэнак экспертаў, цяпер на арбіце знаходзіцца звыш мільёна абломкаў дыаметрам ад 1 да 10 сантыметраў. Асноўны ўклад у павелічэнне загружанасці калязямной арбіты ўносіць рэкордная колькасць запускаў карыснай нагрузкі. 2023 пабіў рэкорд папярэдняга года па аб'ёму выведзеных грузаў. Пераважная большасць з іх – гэта спадарожнікі буйных камерцыйных груповак сувязі. Галоўным чынам гэта Starlink. 2/3 усіх дзеючых спадарожнікаў, а гэта больш за 6 тысяч, цяпер размешчаны на вышынях ад 500 да 600 кіламетраў. Гэтая тэндэнцыя захаваецца і ў будучыні. Паколькі большасць новых спадарожнікаў, запушчаных у 2023 годзе, таксама накіроўваюцца на гэтыя арбіты. Гэты рэгіён падобны на загружаную аўтастраду. Калі б смецце сутыкнулася або ўзарвалася на гэтых загружаных касмічных аўтастрадах, гэта магло б мець катастрафічныя наступствы, выклікаўшы ланцуговую рэакцыю, якая можа разбурыць спадарожнікі і падвергнуць небяспецы крытычна важную інфраструктуру, такую як касмічныя тэлескопы або станцыі. Гэта гучыць сумна, але ёсць і некаторыя пазітыўныя моманты. У справаздачы таксама гаворыцца, што былі зроблены больш актыўныя намаганні па памяншэнні касмічнага смецця шляхам вываду з арбіты карысных грузаў і адпрацаваных корпусаў ракет. І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў расказаць вам у выпуску. Цяпер пагаворым аб падзеях будучых 2 тыдняў. Нас чакаюць персеіды і ноч падаючых зорак. Персеіды актыўныя з 17 ліпеня па 24 жніўня, але пік чакаецца 12 жніўня. Таму адзначце гэтую дату сабе ў календары, а лепш падпішыцеся на сацыяльныя сеткі падкаста, каб не прапусціць гэты зарапад году. Метэоры персеід будуць бачныя па ўсім небе, але іх радыянт, кропка з якой з'яўляюцца метэоры, знаходзіцца ў сузор'і Персея, адкуль і паходзіць назва метэорнага патоку. Чым вышэй паднімецца радыянт, тым больш метэораў вы ўбачыце. Каб злавіць як мага больш падаючых зорак, пачынайце назіраць апоўначы пасля заходу месяца і калі радыянт знаходзіцца высока ў небе. На піку персіды вырабляюць каля 100 метэораў у гадзіну і лічацца адным з самых багатых метэорных патокаў года. Персеіды – гэта нішто іное, як часціцы каметы Свіфта-Татла. Зямля рэгулярна праходзіць праз яе хвост, а нябесныя целы, якія згараюць у атмасферы, ствараюць для нас касмічнае шоу. Каб стаць сведкам гэтага шоу, знайдзіце адкрытае месца з цёмным небам падалей ад гарадскіх агнёў. У горадзе бачна ў 10 разоў менш метэораў. Вам не спатрэбіцца спецыяльная апаратура. Метэоры будуць бачныя неўзброеным вокам. А паколькі метэорны паток персіды актыўны 17 ліпеня па 24 жніўня, вы можете назіраць яго ў любы дзень на працягу гэтага перыяда часу. Але чым бліжэй к піку 12 жніўня, тым больш верагоднасць пабачыць знічку. 5 жніўня месяц асветлены на 1 адсотак і Венера сустрэнуцца ў сузор'і Льва.
Планета з'явіцца на небе пасля зыходу і будзе бачная неўзброеным вокам, а вось тонкі паўмесяц будзе складана разглядзець. 6 жніўня месяц асветлены на 4% і Меркурый сустрэнуцца ў сузор'і Льва. Планета паднімецца над гарызонтам пасля заходу і будзе бачная голым вокам. SpaceX плануе запуск астранаўтаў 18 жніўня з місіяй Crew 9 на МКС на ракете Falcon 9. На борце будуць 4 астранаўты: камандзір Зена Кардман, пілот Нік Хейк, спецыяліст па місіі Стэфані Уилсон і спецыяліст па місіі Александр Гарбуноў з расійскага касмічнага агенцтва. Дзякуй вам за тое, што даслухалі мой падкаст да канца. Асобная падзяка ўсім маім патронам, якія атрымліваюць новыя выпускі раней за іншых. Калі вы хочаце падтрымаць падкаст фінансава, далучайцеся да Патрыёна або скарыстайцеся сервісам Buy Me a Coffee. А яшчэ вы можете паўдзельнічаць у зборы сродкаў для праекта праз космас на новай краўдфандынгавай платформе Гронка. Акрамя майго падкаста там ёсць цікавыя праекты, на якія варта звярнуць увагу. Аграменная падзяка тым, хто падтрымлівае беларускія ініцыятывы і праекты. Дзякуй, пачуемся праз 2 тыдні.